Наста, з чаго хочаш пачаць сёння? Сёння мы пачнём з таго, што раскажам, што для нас музыка, якое месца ў нашым жыцці яна займае, бо я ведаю, што мы з табой маем розныя погляды, абсалютна розныя густы, і я думаю, што гэта будзе цікава. Ну і адпаведна раскажам пра тое, што нас наштурхнула на гэтую тэму, раскажам пра падзеі апошніх дзён у Варшаве музычныя, звязаныя з беларускай музыкай, у тым ліку з канцэртам Макса Каржа. Макс Корж. Я не падтрымліваю цябе ў гэтым, но окей. Добра, але спачатку давай скажам, што цябе клічуць Наста. Так. Мяне клічуць Макар. Так. І мы падказ з чаго пачаць. Так, все правильно, вывучылі. На другі выпуск мы вывучылі нашы імёны і назвы падкаста і можам упэўнена вам гэта гаварыць. Так. А таксама мы заклікаем вас падпісвацца на нас на ўсіх падкаст-пляцоўках, дзе вы знойдзеце наш падкаст, ставіць лайкі, паўсюль, дзе магчыма, адзнакі, раіць сябрам, адзначаць нас, не ведаю, у інстаграме, у сторыс, паўсюль проста. Так, і калі у вас ёсць пытанні, то вы можаце запытваць, пісаць іх у Ютубе пад выпускамі. Таксама вы можаце напісаць альбо мне, альбо Насты у інстаграме, спасылкі ёсць у апісанні, але калі вы пішаце пытанне Насці, то пазначайце, у які канкрэтна падкаст гэтае пытанне адрасавана. Ну так, уже ведаеце, біполярнае расстройства можа здарыцца. Трыполярнае. Так. А, і яшчэ, калі вы хочаце застацца ананімнымі, то можаце напісаць нам пытанне ў Google форму, спасылку таксама знойдзеце ў апісанні. Добра. Цяпер, Наста, я хочу цябе спытаць увогуле пра музыку, і вось ці можаш ты ўзгадаць першую песню, якую вось там ты спявала ў дзяцінстве, якая тебе падабалась, альбо, может быть, не прямо ў дзяцінстве, там, может быть, у падлеткавым узросце, там вось песня, якая цябе захапіла, і такая вау, і ты вось на рэпіце её праслухала там 100-500 разів за год. Ну, ў дзяцінстве, мне падаецца, гэта былі нейкія дзіцячыя песні, бо рэч у тым, што я скончыла музычную школу, не проста нейкую дадатковую, я вучылася ў школе з музычна-педагагічным ухілам, і таму з першага класа і да 11-га музыка была са мной, але яна была са мной яшчэ і раней, дома быў магнітафон, тата купіў магнітафон, у нас была цэлая скрыня касет, ну і, канешне, як усе дзеці малыя, я слухала тое, што слухаюць бацькі. Што слухаў мой тата? Там гэта былі песні гурта Modern Talking, мне падаецца, што я хіба ўсю дыскаграфію Modern Talking дагэтуль магу праспяваць, бо 1,5 гадзіны-2 ў дарозе да вёскі і назад я жыла з творчасцю гурта Modern Talking і такога расійскага спевака, якога завуць Владзімір Кузьмін. Таксама ўсе песні Владзіміра Кузьміна я ведаю на памяць. Ну, так здарылася. І таму, магчыма, ну, вось якая-небудзь песня Modern Talking, я не ведаю. Як любіць пераробліваць зараз Йо-махо, Йо-масо. Тая самая легендарная песня Modern Talking, ну, мабыць, першая з такога, што я запомніла. А што ў цябе з гэтым? У мяне вось, ты кажаш пра дзяцінства, што там слухала тое, што слухаў бацька, ці ўвогуле там дома іграў прыёмнік. Ну, пакуль тебе не было ўласнага плеера. Так, у мяне вось увогуле няма такіх успамінаў, каб дома нешта іграла. Тыпу... Жах, як вы жылі сумна. Вось, але я памятаю, што музыка часта іграла ў машынах у радыё, але гэта не былі нейкія вось канкрэтна дыскі там ці флешкі, што тады там было. Гэта было тыпу звычайнае радыё. Касеты, а ты памятаеш, калі ў машыне касеты ў магнітолу ўстаўлялі? Вось памятаю, але гэта зусім дзяцінства. Вось у маім дзяцінстве яшчэ вельмі актыўна карысталіся менавіта касетамі ў магнітолах. Я проста памятаю, калі я там быў маленькі, мы з бацькамі часта ездзілі ну, не часта, там пару разоў мы ездзілі улетку, мы ездзілі ў Крым на кемпінгавы лагер такі, і там жылі, вось пакуль мы туды ехалі, у нас там былі дыскі з сабой, і мы нешта слухалі. Але пакуль вось мы ехалі па тэрыторыі Беларусі, напрыклад, мы слухалі радыё, і там вось оно такое, що перарывалася, потым зноў з'яўлялася, потым знікала, і ўсё. І потым мы уже вставлялі нейкія дыскі, але я шчыра вось не магу... Я памятаю, што мы яшчэ маглі слухаць не толькі музыку, але і там нейкія кнігі тыпу. Ого, да, высокі ўзровень. Дыск, і вось мы едзем і слухаем кнігу. Альбо там вось мы едзем, там сестра што-нибудь чытала, а потым такі все стаміліся ўжо, і мама брала эту кніжку і всім чыталась, пакуль мы едзем. Вось у меня такі ўспаміны. У меня у дзяцінстве не было толькі шмат музыкі, разумееш? І я памятаю, але я памятаю, што я вельмі хацеў сабе плеер. Я не ведаю чаму, але я вельмі сабе яго хацеў, і калі ён у мяне з'явіўся,
Я вось не памятаю нават, якую музыку я туды запампоўваў. А які ў цябе быў першы плеер? CD, MP3 ці касетны ці які? Што? Які, ну, першы... Я нават не разбіраюся ў гэтых словах. Ну, глядзі, калі я была малая, у мяне першапачаткова у нас быў дома магнітафон з касетамі, і першы мой плеер быў касетным. У мяне іх было нават некалькі, это просто маленькая такая канструкцыя, у якую ты ўстаўляеш касету і навушнікі. Звычайныя з джекам 3,5 уваходам, якія яшчэ калісьці былі ў тэлефонах, цяпер гэта ўжо зусім мінулае нейкае стагоддзе. І я слухала на касетах спачатку. Ну, гэты плеер быў невялікі, можа быць, ну, такога фармату, я паказваю Макару. А то я зараз сябе рэальна адчуваю дыназаўрам, які расказвае пра тэхналогіі майго дзяцінства. І гэты плеер можна было браць з сабой. У яго часам нават была ззаду на панельцы такая штука, можна было яе ўставіць у, напрыклад, джинсы. І вось так хадзіць модны. Канешне, ну, ён быў великаваты, але... такія тэхналогіі. Потым быў наступны этап CD-плеераў. Гэта ўжо таксама невялічкая штука памерам CD-дыск, такі вось блінчык круглы, але ў мяне яго не было. Я не кабінула гэты этап, і на дысках я слухала толькі потым, калі там камп'ютар з'явіўся. А потым адразу быў этап MP3-плеераў. Гэта ўжо маленькія або вось гэтыя iPod у Apple, першыя вось гэты маленечкія з экранамі, былі без экранаў, а ў мяне, канешне, на iPod ніхто б мне з бацькоў не даў столькі грошай, але сябар маці з Расіі прывёз мне маленькі iRiver, гэта называлася, першая фірма iRiver, зелёненькі, на 512 мегабайт, ён быў вось такі малюсенькі, і гэта быў проста прарыў. Вось гэта быў мой, гэта апошні, ну не апошні, я не ведаю, можа быць, які 9 клас школы, ці трошкі раней, гэта 2007 год, тады ў мяне з'явіўся першы менавіта MP3-плеер, які ўжо не трэба было ўстаўляць ні касеты, ні дыскі, а туды праз кабель, праз камп'ютар загружаліся MP3-трэкі. Слухай, ты вось кажаш такія рэчы, я ну, вот, зараз не магу узгадаць, як я туды музыку тую запампоўваў. Тыпу, ну, я памятаю, што я хадзіў з гэтымі праваднымі навушнікамі, нешта слухаў, але які канкрэтна гэта былі там кампазіцыі, я не магу нават узгадаць, і мне падаецца, што гэта чамусьці, мне падаецца, што праз USB там был, тыпу, як флешка, магчыма, інсталляўся ў кампутар. Некаторыя былі такія плееры, якія можна было ўставіць як флешку. У мяне быў такі, а збольшага у цябе проста быў USB-кабель, самы стандартны, і ты адзін камп'ютар. А магчыма праз кабель? Ну, вось я, карацей, не памятаю. Першая песня, тыпу, альбо выканаўца, які мне прям вось падабаўся, это ўжо значна пазней, тыпу, я ўжо, напэўна, ва ўніверсітэце, і гэта там, спачатку это Земфіра, потым это была Адель, всё. Адель з табой дагэтуль. І яна па сённяшні дзень са мной, і як бы, ну, Земфіра крыху больш адпала ўжо, але, ну, Адель засталась. Ну, з'явіліся, зразумела, што вакол гэтых слупа ёсць нейкі іншы, але вось калі там адсотках мераць, то гэта там тыпу 50, і все астатняе таксама 50. Але так цікава, што ты нічога не памятаеш, бо я памятаю, як для мяне гэта ўсё было важна, і пасля таго, як ты слухаеш там, што слухаюць бацькі, потым калі пачалася вось мая музыка, як для цябе там Земфіра і Адель, у мяне такім першым гуртом быў Лінкін Парк. Тады ў мяне не было хіба MP3-плеера, можа, трохі пазней з'явіўся, але ў нас ужо з'яўляліся першыя тэлефоны з мінімальнай памяццю, і мы тады запісвалі туды нават не цэлыя песні, а урыўкі песень, якія можна было ставіць на званок, якія былі ў фармаце WAV. Калі ты памятаеш, такі музычны фармат WAV быў яшчэ, бо ён важыў менш, чым MP3, і хіба, можа быць, нашы тэлефоны нават не чыталі MP3. І тады ўжо In the End Лінкін Парка быў першай песня, якая гучала з усіх проста куточку, з усіх тэлефонаў мы перадавалі па ікапорту. Так, яшчэ нават не было блютуза, але можна было ўвесь урок проста пакласці 2 тэлефоны побач і цэлы вось урок перадаваць адну песню. І, ну, і тэлефоны тады былі, у мяне, здаецца, 10 мегабайт памяці было. Зараз хіба адна песня, можа быць, у фармаце MP3 важыць 10 мегабайт, а тады нам трэба было змясціць самае-самае, і гэта вось было паказальнікам таго, якія для цябе найбольш каштоўныя. Ну і, канешне, так. Лінкін Парк з таго часу займае вялізнае месца ў маім жыцці. Цікава, вось ты кажаш пра Лінкін Парк. Я даволі добра памятаю нейкі выбух вось у маім асяроддзі Лінкін Парка. У школе гэта было, і, можа быць, недзе 6 клас. Я не ведаю, які гэта год. Дакладна, не 2007. Вось, і чамусьці все вакол пачалі яго прям актыўна слухаць і прям шмат размаўляць пра яго. А я, як бы, чалавек, які не цікавіцца асабліва музыкай, все пачынаюць пра штосьці размаўляць, я такі, ну окей, я паслухаю ваш Лінкін Парк.
Я памятаю, што вот напэўна я запампавала нешта сабе на гэты плеер, а может быть уже тады і телефон быў, і не памятаю. І значыцца я пачынаю слухаць Linkin Park і зусім не разумею, чаму все так вось, прабачце за слова, ссуцца па гэтай музыцы. Я такі, што гэта, тыпу, як гэта слухаць? Я зусім не разумею. Але вось я памятаю, што ў той перыяд часу я ўжо, я шмат слухаў музыкі, проста яна ў навушніках іграла, і гэта ў асноўным была англамоўная музыка. Я не магу табе назваць ніводнай, напэўна, зараз дакладна не ўзгадаю нічога з таго, што я тады слухаў. Вось, але Linkin Park мне зусім не зайшоў, я зусім не зразумеў, пра што гэта музыка. Я не зразумеў нават, вот ты ідзеш такі, і што ты павінен адчуваць, я 0 эмоцый вот увогуле, ні раздражнення, ні радасці, там ні кайфа, просто 0. Вось мне цікава, якія гэта былі гады, ці аднолькавыя гады з нашымі, бо у нас, наогул 2000-е гады, я пайшла ў школу ў 99-м, і ў 99-м хіба выйшаў першы альбом Linkin Park. Я ў 2006-м пайшоў у школу. Ну вось, значыць, гэта цікава, як у вас гэта было. 6 плюс 6, 12 год. Прикольно. Так, і вось у 1999 годзе выйшаў першы альбом Linkin Park Hybrid Theory, і ён тады зрабіў проста рэвалюцыю ў музыцы. 2000-е гэта эпоха росквіту альтэрнатывы і нью-металу. Вось розныя там Linkin Park, Limp Bizkit і Slipknot, і ўся гэтая музыка на той час была суперпапулярнай. І потым у 2004-м хіба выйшаў альбом Linkin Park Meteor, які стаў самым папулярным. І магчыма, вось гэта у вас даходзілі да вас нейкія адгалоскі, так, бо я слухаю Linkin Park з першага альбома, мне было тады там 7 гадоў, ці, дзесьці да мяне яны дайшлі, гэта быў 2001 ці 2000 год, калі я ўпершыню пачула Hybrid Theory, і гэта змяніла маё жыццё. І вось для мяне гэта было вельмі важна, і мне цікава, як гэта па часе адбівалася, бо мне здаецца, такая ж гісторыя з Гаррі Поттером, які выйшаў дзесьці ў тыя ж гады, і я ад людзей розных пакаленняў чую, што у іх быў сплёск цікавасці да гэтага ў розныя гады. Так. І вось, окей, ты вось пачала слухаць Linkin Park, табе падабалася, ты пачала унікаць ва ўсю гэтую, я не ведаю, як назваць гэта накірунак у музыкі, плынь, карацей, вось як гэта назваць? Гэта рок і разнавіднасці, розныя жанравыя разнавіднасці року. Ты зразумеў, што табе гэта падабаецца. Я так разумею, што на сённяшні дзень ты круцішся ў гэтым коле, так, у гэтым жанры. Маё жыццё, у мяне ніколі не мяняўся музычны густ, то бок мы не лічым тое, што я слухала з бацькамі, бо я не магу сказаць, што мне гэта падабалася, што мне падабаліся песні Modern Talking, і потым там, не ведаю, рукі вверх. Я ведаю ўсе гэтай песні, я магу ім падпяваць, падпяваць у галаве, у сэнсе, я веду тэксты гэтых песень, але гэта не тое, што мне падабалася. А калі я пачула Linkin Park, я зразумела, што вось тое, што мне падабаецца. І вось з таго часу ўсё сваё жыццё я слухаю прыкладна, паколькі рок, так, рок даволі вялікае паняцце, як і поп-музыка, мне здаецца, даволі вялікае паняцце, у ёй ёсць шмат розных адгалінаванняў, і у нейкі там перыяд свайго жыцця ты слухаеш больш той ці іншы. Зараз я ў сваім вялізным перыядзе, у якім я слухаю металкор у асноўным, такі музычны жанр. Гэта цяжэй ці лягчэй? Гэта вельмі цяжка. Яшчэ не вельмі цяжка, даволі цяжка. Я тебе могу тлумачыць жанры року у паняццях цяжка, не цяжка. Ёсць нейкі класічны рок, які ты там ведаеш. Ён не надта цяжкі. Всё, што метал, насамрэч, ёсць метал, як не веду, Iron Maiden, ты ж разумееш, гурт Iron Maiden ёсць такі. І вось, напрыклад, нібыта сапраўдныя металісты, якія слухаюць метал. Вось метал, там трэш-метал, хэві-метал, яшчэ нейкі хард, такія жанры. Яны нас, тых, хто слухае металкор, не лічаць сапраўднымі металістамі і здзекуюцца з нас, што мы такія нібыта дзеці, якія гуляюцца ў метал. Я так жартам да гэтага ўсяго стаўлюся. Окей, у меня такое пытанне з'явілася. Мне падаецца, Земфіра ж сябе таксама называет рок. Так, гэта гэта рок-музыка. Яна даволі глыбокая і тэкстава, і музычна даволі цяжкая, таму гэта такі некая адна з разнавіднасцяў року. Можна сказаць, што ты слухаеш рок. Ты слухаеш Земфіру? Я не слухаю Земфіру канкрэтна, я калісьці я яе слухала, але я вельмі добрага меркавання пра яе творчасць. Яна сапраўды, яна вельмі глыбокі выканаўца і па тэкстах, і гэта вельмі якасная музыка. Просто, гэта... Я ж не ўвесь рок слухаю, напрыклад, я не слухаю там які-небудзь хрысціянскі рок. Хаця, ладно, ёсць такі гурт, які я доўгі час слухаючы не ведала, што ён хрысціянскі. Гэта гурт «Скелет». Яны былі ў Познані гэтым летам. І аказваецца, што гэта хрысціянскі рок. І я потым такая,
пераслухаўшы іх песні, разумею, што ну тэксты такія прям хрысціянскія кшталту «Устань, ідзі, хвала», ну без хвалы Ісусу, ну вось такога кшталту. Я зараз не ведаю, для подкаста ці не для подкаста распавяду, просто мне у інстаграме ў рилсах пачалі трапляцца такія відосы, типу там, ну, типу гульня ў мафію, толькі типу Иерусалим засынае. Я гляджу, так Иерусалим засынае, думаю, о, цікава, новая мафія нейкая, потом там что-то Іуда прачынаецца, і Іуда робіць выбор, Ісус прачынае, і ў канцы типу нейкі чел встаёт і кажа, типу, далучайся до нашай царквы. Я такой, божачкі, навошта я праглядзел гэтае відэа? Просто наколькі яны прасунулись, так, яны вось пайшлі туды. І мне перыядычна, ну, я просто нават скидывал уже цалкам налады стужки рилсов, потому что я не мог просто, они просто один за одним идут, все церква, там вера в Бога. Я так и не уверовал в церкву. Добра, вернемся до музыкі. Я хацеў вот просто распавесці, што вось у меня потым пачалась вось гэтая эра Земфіры, такая сумная музыка, потым я на ней перайшла да Адель, я не памятаю як канкрэтна, але вось і з таго часу вось я не ведаю чаму, але ну рэальна, вось асабліва ў мінулым годзе, калі был канцэрт, у мяне тыпу я там был у топ 0 запятая коска 0,00 там 1%, які вось настолькі часта слухаў гэтую выканаўцу. І ну тыпу цікава, што ты вось слухаеш як бы вот я ніколі яшчэ не разумеў, вот як можна любіць нейкі жанр музыкі альбо жанр мастацтва таксама. Тыпу для мяне гэта все. Я нават не адрозніваю, я не помню, там я шансон, может быть, скажу, што шансон, а што там рок-поп, ну, тыпу, ну, як бы складанне ўжо стане. Ну, таму што вельмі шмат адгалінавання ў гэтым, і мне таксама цяжка было, таму што, ну, я таксама не ўсю рок-музыку слухаю, ёсць тая, якую я не разумею абсалютна. Есть нейкі жанр, хаця я разумею, што гэта ўсё агулам рок, але ёсць нейкія там зусім цяжкія варыянты, ёсць, напрыклад, такі музычны жанр, які называецца дэдкор. Гэта металкор, у якім перасталі так, гэта металкор, у якім перасталі спяваць. У металкоры ёсць меладычны вакал. Яны ўсё яшчэ крычаць, але пры гэтым вельмі шмат меладычнага прыгожага вакалу з вельмі моцнымі галасамі. У дэдкоры яго няма. Збольшага яны толькі крычаць. І для мяне гэта ідэальная музыка для бегу. Ну, наогул я бегаю пад аўдыокнігі, але калі мне трэба бегчы інтэрвальныя трэніроўкі, гэта калі ты, напрыклад, 20 секунд, табе трэба бегчы максімальнай хуткасцю, потым 40 секунд ты адпачываеш. І вось гэтыя прабежкі я вельмі часта бегаю пад дэдкор, бо мне падабаецца, што хтосьці на мяне крычыць у вушах. Гэта мяне матывуе, мне здаецца, што я рэальна бегу хутчэй. Але ў звычайным жыцці я не слухаю такую музыку, бо мне таксама цяжка, можа быць. Мне трэба, ну, ведаць, што ў чалавека ёсць голас, і ён можа спяваць, і ён можа паказаць. Гэта як перш чым маляваць, не веду, чорны квадрат, так. Ты павінен навучыцца маляваць пейзаж які-небудзь просценькі. І тут, ну, камусьці падабаецца такі жанр музыкі, я іх таксама не асуджаю. Але калі я кажу, што там я слухаю металкор, гэта таксама не значыць, што я ўсе гурты ў гэтым кірунку слухаю, што любы мне павінен спадабацца. Просто так здарылася, што большасць маіх любімых гуртоў, яны менавіта да гэтага кірунку адносяць. Окей, а такое пытанне. А ты спрабавала як бы выйсці за гэтым? Ну, не то, што ты вось прямо абмежавала, і не думаю, што там пабудавала мурыні, які такая, все, не, я больш ніколі нічога не слухаю, не, зразумела. Але вось ты там спрабавала, там, умоўна кажучы, выходзіць нейкі альбом, все про яго кажуць, там, не ведаю, у Эда Ширана недавно ці выйшаў, ці выходзіць там плей, ну, мне в Spotify просто паказваць, я не то, каб слухаю. І вось все пачынаюць нешта абмяркоўваць, і ты такая, ну, паспрабую паслухаць. Ці такого так, не бывае? Безумоўна, паколькі я чалавек з музычнай адукацыяй, я магу паслухаць любы жанр, але, ну, мне нічога з гэтага не падабалася ніколі. Ну, я спрабавала, таму што я вельмі шмат, асабліва раней у Мінску, гуляла ў квізы, у тым ліку музычныя квізы. Мы часам проста прыслухоўвалі ўвесь там топ Яндекса, умоўна, які-небудзь першыя 30 песень, і звычайна я заўважыла, што гэта ўсё былі нейкія хіты аднадзёнкі, у сэнсе гурты аднаго хіта, і ці не выканаўца аднаго хіта. Песня становіцца папулярнай, выстрэльвае, але, ну, гурт нікому не вядомы. Ну, гэтых такіх, ну, як бы на квізах мы добра гулялі, бо просто, ну, з музычнай адукацыяй, мне здаецца, у меня ўсё ж такі ёсць слых, і я запамінаю, як гучаць розныя выканаўцы, паслухаўшы адну іх песню, я магу адгадаць іншыя, якія я ніколі не чула. Просто, ну, ёсць нешта ў мяне ўнутры, што музыку адрознівае добра. Але, ну, я спрабавала слухаць. Я слухала больш лёгкую музыку, спрабавала, але мне, правда, нічога не падабалася. Мабыць, з нейкіх такіх лёгкіх гуртоў, але, здаецца, калі зайсці ў апісанні на Вікіпедыі, які-небудзь 21 Pilots, яны таксама акажуцца рокам. Ну, то бок, у любым выпадку
не было ніводнага выканаўца, які б мне спадабаўся, які б не меў такой прыпісачкі рок, хоць трошачкі ў сабе. То бок, ну, мне не падабаецца ніводзін рэпер. Ну, не ведаю, Майк Шинода з Лінкін Парка. У яго быў свой праект Форт Майнер, рэперскі гурт. І, ну, проста, але таму што гэта Шинода, я яго і так люблю з Лінкін Парка. А каб вось нейкі поп-выканаўцы мне спадабаліся, я не ведаю. Нема такіх, нават нейкага guilty pleasure у мяне няма, што вось я нікому не расказваю, а насамрэч начамі я слухаю Брітні Спірс. Меладзе, ну так. Таксама я ведаю яго песні, бо гэта выканаўца дзяцінства, які заўжды быў побач дома шмат, там, ну, не ведаю, асабіста у мяне дома не слухалі, там, з тэлевізора. Ну, ён заўсёды быў недзе побач. Так, і таму я ведаю гэты песні, але, ну, ён мне не падабаецца, гэта не мая музыка, пры ўсёй павазе да Меладзе, які сапраўды якасны таленавіты выканаўца ў сваім жанры. То бок я магу сказаць, што вось гэты выканаўца, там, поп-выканаўца клёвы, там, гэты рэпер клёвы, але, ну, яны не маё. Супер цікава, насамрэч, я просто вось... Цікава, таму што вось у маёй нейкай карціне света, то у мяне ёсць розныя абсалютна, я так разумею, жанры, таму што вось 21 Pilot, я таксама, у мяне ёсць там песні, я часам магу альбом нейкі паслухаць. Там, ну, шансону, можа быць, не будзе, але будзе штосьці там больш такое мелагучнае, больш, карацей, розных там, ну, напрыклад, нізкі, гэта ж таксама, напэўна, што-то больш цяжкае. Ну, так, таксама не бліжэй да року, так. Вось, а может быть, типу, там, я могу Шопена послухаць. Ну, типу, вось, у меня диапазон абсолютно широкі, я не могу зразумець, вось, як это... Мне просто в голове, типу, я просто не того, что там это дрэнна ці добра, я просто не могу зразумець, як так вось голова, типу, у тебе працуе, что это такая, что тебе может не падабацца все, что, типу, вось за нейкімі умоўнымі межамі. Мне неяк сябар, ён спрабаваў вывесці нейкую логіку, і ён казаў, што, можа быць, ты так любіш гэтую музыку дагэтуль, бо ў дзяцінстве яна для цябе была нейкай выратавальнай, што там ты магла схавацца там ад не вельмі добрай абстаноўкі дома, магла схавацца ў гэтай музыцы, у іх яшчэ ва ўсіх звычайна тэксты, ну, такія вельмі глыбокія пра нейкія ўнутраныя траўмы і перажыванні, пра праблемы ў сям'і, ну, то бок вельмі, ну, гэта не тэксты пра, не ведаю, пра дзевак і пра цёлак і бабкі, як у рэпераў якіх-небудзь, хаця рэперы таксама бываюць вельмі глыбокія. Таксама розныя. Але, ну, збольшага ёсць нейкі такі стэрэатып пра гэты жанр, ці, не ведаю, які-небудзь поп-музыка, там дзяўчаты пераважна спяваюць пра нешчаслівае каханне, там у Тэйлар Свіфт, пра ўсе яе адносіны зафіксаваныя ў яе творчасці. Ну, так. Як бы цяжкая музыка, яна часцей, ну, таксама не ўсе, ёсць нейкія жанры кшталту якога-небудзь пауэр-метала, дзе там ёсць гурты, заснаваныя на гульнях Nintendo, типа Dragon Force. Просто людзі спяваюць пра гульні прыстаўкі Nintendo. Ну, гэта ўжо мне незразумелы жанр. І, ну, можа быць, з дзяцінства просто так замацавалася, што яны былі заўжды маёй падтрымкай, і так з цягам часу, але, ну, я не ведаю, мне падаецца, што не. Але, можа, мне проста падабаецца, што хтосьці на мяне крычыць, але гэта мой свядомы выбар. Што гэтыя жарты пра тое, што гэта я на канцэрце гляджу, як мае 400 злотых крычаць на мяне. Такога кшталту. Цікавая думка. Ну, ты, карацей, не можаш пагадзіцца вось з той тэорыяй сябра пра дзяцінства? Не, абсалютна. Ну, мне здаецца, што, ну, я ж у дзяцінстве дагэтуль іншыя нейкія песні чула, але чамусьці менавіта гэта маё, як мы калісьці абмяркоўвалі з сяброўкай, як яна казала пра яе мужа у сувязі са смерцю нядаўняй Озі Осборна, яе муж вялікі фанат Black Sabbath. І ён казаў, што калісьці я там пачуў Black Sabbath, і я зразумеў, што гэта музыка вось для мяне, як быццам бы напісаная для мяне. І вось я таксама зразумела, што, ну, вот, вось, гэта музыка напісаная для мяне. Я зноў ж такі вярнуся да сябе, вось да сваёй любові да Адэль. Тыпу, вось у меня есть адна выканаўца, я слухаю яе, і таксама для мяне гэта там і падтрымка, і радасць, і там і злосць, і все што заўгодна, і там і каб абстрагавацца ўвогуле ад сусвета ўсяго, то есть, то бок меня гэта все, я просто знаходжу там, умоўна кажучы, розныя песні, напрыклад, там некалькі тыдняў таму мне чамусьці ноччу вельмі сумавалась па Менску, і я нон-стопам слухаў песню Hometown Glory, і тыпу я кайфаваў, а ў іншы дзень я буду слухаць нешта больш вясёлае, і такі мне будзе таксама кайфова. І наколькі я ведаю, у Адэль жа таксама песні звязаныя з пэўнымі этапамі яе жыцця ёсць нейкія, ну, мне здаецца, гэта заканамерна, бо што у яе ёсць пра яе адносіны хіба мінулая, ну, нейкая як бы, суперзнакамітая песня. Чаму я вельмі паважаю Адэль і чаму не вельмі паважаю іншых выканаўцаў
вось гэтай, ну это ж поп, напэўна, так, поп. Сфера, таму што Адэль гэта тая жанчына выканаўца, якая збірае на сябе 70 000 чалавек там 10 раз запар, альбо там у Лас-Вегасе там ввогуле кожны выходны, але яны не робяць ніякага шоу, тыпу людзі прыходзяць просто паслухаць яе музыку, паглядзець на яе там харызму, яшчэ штосьці. Тыпу, калі ты ідзеш там на Бейонсе, там на Тейлор Свіфт, там... Вось, Дженніфер Лопес недавно выступала ў Варшаве. Сколькі касцюмаў за вечар яна змяніла? Вось, тыпу, там штосьці, нейкае шоу. Гэта таксама окей, тыпу, я разумею, што гэта там розныя сферы, але мне вельмі падабаецца, таму што яна сама кажа, вось, казала на канцэрце, на якім я быў, што я вялікая фанатка музыкі, і я вось апошнім часам там перастала слухаць музыку, спяваць увогуле для сябе проста, таму яна сыходзіць. І яе кожны раз, калі там паглядзіш, то там, тыпу, яна выпускае альбом, гастраліруе, і всё, яна сышла, знікла, яе няма. Потым зноў альбом, зноў хваля ўверх, потым всё, зноў знікла, нічога няма. І кожны раз гэта там сканчваецца нейкім альбомам, таму што яна перажывае нейкі перыяд у сваім жыцці, там раставанне, там дзіцёнак вырас, яшчэ штось, і вось у выніку нараджаецца альбом. І можа быць у гэтым сакрэт якасці, што яна не штампуе альбомы там штогод умоўна проста таму што трэба выштампаваць яго, а яна проста, ну, яе ёсць нейкі этап перажыванняў, які ператвараецца ў творчасць. Яна вось такім чынам можа прапрацоўвае гэта. І, ну, і таму гэта атрымліваецца якасна, бо я з вялікай павагай стаўлюся да Адэль. Гэта я проста бачыла яе відэа вельмі старыя, дзе яна яшчэ такая паўнаватая дзяўчынка ў нейкай дурацкай шапцы сядзіць на сцэне і расказвае пра тое, што ну я ніколі не стану такой зоркай, а потым ты глядзіш зараз, як яна збірае. І наколькі яна застаецца пры гэтым непасрэдна, і таксама відэа вось гэтага тура, у якім ты быў, дзе яна расшпіліла свой пояс, таму што яна скардзілася на тое, што вельмі шчыльна павячэрала ці паабедала, і ёй просто цісне, і яна такая шчаслівая зняла пояс, і гэта, ну, нейкая такая непасрэднасць з слухачамі непасрэдна на месцы на канцэрце. Гэта, ну, сапраўды ўражвае. Добра, у мяне калі мы тут пачалі размаўляць пра канцэрт, у меня пытанне, а ты памятаеш свой першы канцэрт? Так, выдатна памятаю. Гэта быў... Я не памятаю, які гэта быў год, хіба калі, можа быць, пагугліць, то гэта знойдзецца. Гэта быў не проста канцэрт нейкага гурта, гэта быў такі хардкор-гік. Вось ёсць яшчэ адзін такі жанр цяжкай музыкі, які называецца хардкор. Мяне туды запрасіў мой знаёмы, які вялікі фанат такой музыкі. Гэта быў 30 мая 2009 года. Я загугліла, гэта быў Роксі Клаб Мінск у маі 2009-го, 16-15, не памятаю, 10 так. Не, ці гэта быў... яны яшчэ прыязджалі? Нават раней, это быў 2008, значит, таму што я памятаю, што гэта быў не Роксі клуб, гэта быў клуб Стэп. У 2008 годзе 27 красавіка ў клубе Стэп, вельмі дурацкі клуб насамрэч, гэта быў амерыканскі хардкор-гурт Horse the Band, і яму на разагрэве ў яго былі некалькі беларускіх гуртоў, такіх таксама хардкор. І вось гэта быў мой першы канцэрт. Ён не тое, каб мне надта спадабаўся, бо гэта трошкі была не тая музыка, якую я слухаю. Мне проста падарылі квіток, і проста знаёмы запрасіў з ім схадзіць. Але я яго выдатна памятаю як першы канцэрт. Ну так, мне хіба было якіх 15 гадоў. А першы канцэрт тыпу свядомы, вось на які там, умоўна кажучы, сама купіла квіток, такая, і чакала яго там і пайшла? Гэта быў гурт Люмен, расійскі гурт Люмен, на канцэртах якіх я была... Ну, гэта такі адзін з важных гуртоў майго юнацтва, дзяцінства. Зараз я іх ужо не слухаю. У мяне ёсць зараз пэўныя пытанні да іх палітычнай пазіцыі, бо я, шчыра кажучы, ну, яны, калі я не памыляюсь, зараз я перастала за імі сачыць, але яны выступаюць па Расіі дагэтуль, і ў мяне ёсць нейкія пытанні, я не чула нейкіх выказванняў ад іх ні ў адзін бок, ні ў іншы бок. Можа быць, яны былі, але проста я не сачу. Таму, ну, я вырашыла, што, гэта быў такі падлеткавы этап. Гэта вельмі моцны гурт для дваіх падлеткавых гадоў з моцнай грамадзянскай пазіцыяй пра тое, што ты, магчыма, чуў калі-небудзь адну з галоўных іх песень, якая называется «Государство», дзе ёсць радкі «Я так люблю свою страну и ненавижу государство». Гэта, ну, хіба гэта не іхнія словы, але гэта, ну, такая легендарная цытата. І, ну, калі табе там 15-16, і ты ўвесь такі мамкін бунтарь, то гэта тое, што табе заходзіць. Хіба на іх канцэртах я была разоў 8 ці 9. Кожны год яны прыязджалі ў Мінск, яны выпускалі альбомы, і штогод, а часам і 2 разы на год я хадзіла на іх канцэрты вось у юнацтве. Зараз так дзіўна пра гэта ўспамінаць. Я могу сказаць, што вось мой першы канцэрт мне было ўжо 18 гадоў. Гадоў лепш. Можна і год, але лепш гадоў.
18 гадоў мне было. Это был не то, что прям свядомы мой выбор, это был пікнік FSP у Дрімлендзе. Это фестываль нейкі. Фестываль, і у яго і як бы увогуле я ішоў на фестываль, я не тое, што ведаў, хто там будзе выступаць. Ну, тому што мы ішлі кампаніі, як бы все, як бы там тусаваліся, все такое. Але хендлайнером, мне падаецца, там была, боже, забыл, хочу сказать, Лана Дель Рей, але не расійская, украінская версія Лана Дель Рей. Не ведаю. Спявачка нейкая? Так. Украінская версія Лана Дель Рей. Не ведаю. Нават цікава. Луна, вось, я ўзгадаў. Такая дзяўчынка малада. Так. Я бачыла афішу ў Мінску, так, я зразумела, але не чула пра украінскую Лану Дель Рей. Ну, мне, может быть, я кагосьці пакрыўдзіў тым, што кажу, што это украінская версія Лана Дель Рей, але мне падаецца, яны даволі падобныя ў сэнсе яны таксама, што Лана Дель Рей такая, не падбіраю слова, Нейкая не з гэтай планеты. Ну, вось так. Нейкая такая узвышаная сама сабе так. крыхачку, і вось Луна таксама крыху штосьці туды. І я як бы памятаю, што я сидзеў на такіх арэлях нейкіх, гушкаўся, і яна спявала. І мне вельмі спадабалася, таму што нейкая абсолютна іншая атмасфера, тыпу яна там на канцэрце што спявае, там людзі натоўпам стаяць, штосьці, а я на гэтых арэлях гушкаюсь такі, мне прям супер, я кайфануў прям. А ты чуў яе песні дагэтуль? Ну, можа быць, я чуў, але я не ведаў, што гэта яна. Так. А першы мой свядомы канцэрт гэта быў ужо 19-й год, і гэта быў Ляпіс на Дынамо. Так, я там не была. Я на канцэртах Ляпіса была адзін раз у жыцці ў Вільні, калі яны давалі канцэрт у Вільні з бясплатнымі візамі. У той год весной быў канцэрт Крэмбамбулі ў Вільні з бясплатнымі візамі, а, здаецца, у верасні быў канцэрт Ляпіса таксама з бясплатнымі візамі. Ну вось, это был мой свядомы, і потым я ўжо, падаецца, з'ехаў, і как бы, там уже далей все былі свядомыя, скажем, канцэрты. Я задумалася, да 19-го года я ўжо шмат на якіх свядомых канцэртах была, улічваючы, што ў Беларусі асабліва не той, каб шмат прыязджала нейкіх гуртоў, якія я слухаю. Зараз, канешне, у Польшчы з гэтым нашмат прасцей. Ну вось, разумееш, мне вось нават не было такога жадання, тыпу, вось, ісці. І то, мне падаецца, на Ляпіса я пішоў толькі таму, што у меня быў бясплатны квіток. Вось, я зараз падумаў, што, напэўна... За свае грошы б не купляў. За свае грошы... Ну, можа быць, з кампаніі неяк бы пайшоў, але вось, каб, вось... Не, я вот нават зараз падумаў, што, напэўна, не... Карацей, я не ведаю. Але я кайфануў, тыпу, все вядомыя песні. Я пры тым, што я ўзгадаў зараз, што я шоў на канцэрт, я думаю, божачка, я ўвогуле ведаю яго песні. Тыпу, я ведаю імя, як бы я там штосьці чуў, там, як бы там ведаю пра Брута, там, то ўсё, але чамусьці у меня не было разумення, ці ведаю я гэта, ці смагу там спяваць разам з ім. А потым я памятаю, што я выйшаў з хрыплым горлам, тому што я просто ўжо не мог. Ты зразумеў, што даволі шмат песень, якія былі проста вядомыя. За 18 год свайго, за 19 я пабывал на 2 канцэртах. Вот у меня уже на той час за ўсё жыццё я нават магу палічыць, на колькі канцэртах я быў. 2 разы там, в Варшаве я схадзіў на Сердючку, на Ляпіса. Цікавы набор. На Манетачку, на Паліну. Всё. 6? 5, 6, 7. Можна сказаць, 7. Так, я вот больше... Для параўнання я толькі за гэты год была ўжо на 8, за паўгода. Вось, як бы... у меня вот нават не было... Я памятаю, што прыязджалі там Imagine Dragons, прыязджалі ў Мінск, тыпу... У Мінск прыязджалі Imagine Dragons? Не падаецца так. Не ведаю, не памятаю. Я не сачу за іх творчасцю, вось у Варшаве тут яны недавно былі. На Чижовку, мне падаецца, былі. Может быть, не. Можа быць, я... Карацей, я памятаю, што вось імёны нейкія, там все казалі, вау, і все так хацелі туды пайсці. А я такі, тыпу... навошта ісці на канцэрт, мне не было нават чалавека, на які... Я памятаю, што ў 20-м годзе павінен быў быць фестываль «За вёскаю», назывался, там была Земфіра і Нізкіс, і я вось хацеў на яго пайсці, я нават квіток купіў, але ён потым адмяніўся, тому што ён быў там на 18 жніўня, а там ковід, выбары і так далей. У 20-м годзе праз ковід у мяне адмяніліся 4 канцэрты, якія павінны былі быць у Беларусі, і ўсе проста... гэта... У першай палове года вясной яны адмяніліся праз ковід, а ў другой палове года, зразумела, ўжо праз палітычную сітуацыю яны адмяніліся. Потым я пераехала ў Варшаву і пайшла на першы канцэрт. Атрымліваецца, я пераехала ў снежні у канцы, а 3 лютага
я ўжо была на сваім першым канцэрце, прычым у іншы горад адразу паехала ў Лодзь, таму што гэта быў канцэрт майго найулюбёнейшага гурта ў свеце просто ever. Ну вось ёсць Лінкін Парк, які для мяне гэта вось гісторыя. Яны яшчэ спяваюць? У іх жа новая вакалістка. Ты прапусціў цэлы этап у развіцці, бо пасля смерці Чэстара яны доўгі час, ну нічога не было. Але вось літаральна просто ребята, завершаем гэты падкаст. Не, ну насамрэч, я абсолютно окей. У 2017 Не, я жартую, я чуў, што соліст... Так, Чэстар павесіўся, і пасля гэтага яны нейкі час не выступалі. У іх былі там трыб'ют-канцэрты, калі там у памяць Чэстара яны там запрашалі розных іншых музыкаў, якія спявалі разам з імі. А вось літаральна, калі гэта было у пачатку гэтага года ці ў канцы мінулага, яны прадставілі новую вакалістку Эмілі, і яны цяпер выступаюць з ёй. Яны запісалі з ёй ўжо цэлы альбом. Ну, ён нядрэнны. Ён не дрэнны, але гэта не той Лінкін Парк, які я любіла, і калі я гляджу, напрыклад, нейкі выступы з канцэртаў, яна спявае ўсе іхнія песні ранейшыя, і я разумею, што ну гэта я ўжо слухаць не буду. То бок вось Лінкін Парк для мяне памёр разам з Чэстарам, і гэта вось такі мой любімы гурт, які застаецца ў гісторыі. Але ў мяне ёсць любімы гурт як бы актуальны, які я слухаю ўжо 17 гадоў, які са мной заўжды, і ты можаш знайсці намёкі на яго ў маёй кватэры, як мінімум 1, як мінімум 2 і як мінімум 3. Вось, ёсць 3 намёкі ў маёй кватэры. Гурт называецца «Архітектс», гэта брытанскі металкор гурт, адзін з лідараў сцэны, і у мяне ёсць вось там аўтографы, вось там у мяне вісіць вокладка іх новага альбома, выдатнага, просто неверагоднага. Гэта найлепшае, што здаралася ў музыцы за гэты год для мяне. І вось тут у мяне ёсць іх новы дыск з аўтографамі таксама. Я зараз дрэнную рэч скажу. Калі першы раз зайшоў у кватэру, я звярнуў увагу на гэты постер. Я падумаў, ну цікава, што вось, ну ведаеш, карціна, якая дырку в сцяне закрывае. Типу, што вось, ну, у людзей часам мы вешаем нейкія карціны, просто каб больш утульна было. Так. Я падумаў, цікава нейкі плакат такі. Ну, дзіўна, што вось там уладальніца твоей кватэры павесіла такі цікавы плакат. Таму што звычайна это просто там вуюскі, што вось у раме было, то і вось павесілі. Вось тут такое было. Калі я сюды пераехала, тут было некалькі гэтых рамак, чаму у мяне іх тут так шмат, я ніводнай не купляла. Усе гэтыя рамкі былі ад папярэдняй дзяўчыны, якая тут жыла, ці ад самой гаспадыні. І, напрыклад, за твоёй спіны, там, дзе цяпер вісіць Валадар Пярсцёнкаў, кадр з фільма, там вісеў Бруклінскі мост у ЗША. Просто, Бруклінскі мост. Я нейкі час з ім жыла, а потым такая, я не хачу на гэта глядзець, мне гэта не цікава. І пасля гэтага я вырашыла ўсё апгрэдзіць. Тут былі нейкія пальмы, штосьці такое. У туалеце, там, дзе зараз вісіць Рік і Морці, плакат з мульціка, там вісеў надпіс «Хюгге» і далей тлумачэнне, што такое паняцце «Хюгге». Ну, як бы для ванны такі утульныя гэты. Але я накупляла сваіх плакатаў, перавесіла, у мяне яшчэ дзесьці ёсць плакат, які не вісіць. Але вось гэта я рабіла сама, заказвала ў адной фірмы, якая робіць вокладкі альбомаў спецыяльна. Сур'ёзна, з подпісамі. Так. Ого. Так, можна або з канкрэтным трэкам, і там знізу будуць паказвацца такія пазнакі, ведаеш, як у плееры. Так. І так можна заказаць. Вось гэта альбом, які выйшаў вось сёлета, гэта іх новы альбом, і ён просто парваў мне душу і сэрца, і пакуль што гэта хіба адзін з найлепшых іх альбомаў. Добра, Настя, я потом зраблю фотаздымак і абавязкова паслухаю. Так, табе не спадабаецца. А адкуль ты ведаеш, у меня разнастайны густ? Не, это я ўжо зразумела, але ведаеш, ёсць такія жарты. Мне, паколькі вось ты сёння расказваў пра сваю стужку рылсаў, якая табе падцоўвала відэа пра нейкі рэлігійныя, так, то у мяне збольшага яна такая кніжна-музычная, і, адпаведна, музычная яна ў маім стылі, і ёсць вельмі шмат блогераў, якія запісваюць відэа менавіта на тэматыку метал-музыкі. Нейкія падборкі складаюць, і проста нейкія жиза, жарты. І ёсць адзін смешны тып відэа, дзе хлопец запісвае, што ён сядзіць у машыне, да яго падсеў ягоны сябар, які кажа, што ой, я меламан, магу слухаць усё, мы ў дарозе 6 гадзін, типа уключай што заўгодна. І наступны кадр, як ён уключыў які-небудзь просто максімальна жорсткі грайндкор, дзе гук як быццам бы прачыстка ракавіны у ваннай. І ўсё, вот ты ўжо не меламан, як бы. І я зразумела, што вось я магу з табой пагаварыць пра Адэль, магу пагаварыць з табой пра Земфіру, пра, не ведаю, пра Брітні Спірс, пра Тэйлар Свіфт,
Але, напрыклад, ты не А можаш я не пагаварыць змогу. пра маю музыку, і гэта Так. так цікава, таму што ўсё ж такі поп-музыка збольшага нас акружае, і хочаш не хочаш, таму яна і поп, таму яна і папулярная. І хочаш не хочаш, ты яе запомніш, пачуеш, гэта песні, якія такія вось гэта то, што называецца earworm, засядаюць у вушах. І ну я не слухаю гэта, але я ведаю гэта. Вось ты сказала, і мне падаецца, што тут важна таксама неяк паступова магчыма рухацца, ну вось ад умоўна чагосьці больш лагоднага такога да больш вось этих труб. Ну потому что калі зараз, конечно, не ўключыць вось гэты трубы, конечно, як бы... Не, трубы і я не слухаю. Я такой, не-не-не, дзякуй, я адразу выйду з пакоя. А калі магчыма там умоўна год паслухаць адно, ну паступова як бы інтэгравацца ў гэта, то ты можаш знайдзеш у гэтым нейкі сэнс, бо сэнс, так. Зразумела, што ў кожнага, мне здаецца, амаль што цяжкага гурта ёсць нейкія песні лёгкія, нейкія баладавыя абавязкова, таму што нават калі ты прыходзіш на канцэрт, вельмі важна, каб гурт там хаця б 2 такія песні сыграў, каб ты просто мог аддыхацца, не ведаю, пасядзець на падлозе, памахаць ліхтарыкам, і яны самі каб маглі адпачыць. Мне здаецца, гэта такая трошачкі чыцерства. Так, робіцца спецыяльна для гэтага, таму у новым альбоме «Архітект» таксама ёсць такая песня, апошняя, яна вельмі лайтовая збольшага, ну мне падаецца, але таксама я людзям часам даю, кажу, вось вельмі лёгкая песня, яны такі, не, ніфіга. Не, я вот насамрэч я разумею, што я люблю як бы спрабаваць, выходзіць нейкі там, з'яўляецца новы спявак, спявачка, нейкі новы альбом, я як бы хутчэй за ўсё я вось цікавая гісторыя, Абракадабра Леді Гагі выйшла колькі паўгады таму. Ну, недавно так. Узімку, мне падаецца, штосьці ці ў канцы восені, штосьці такое. І яна выйшла, і я як бы Spotify паказваю, што яна выйшла, я як бы слухаю я там 2-3 песні, далей просто паўключаў, пагартаў і зразумеў, што ну не, мне не падабаецца. Мне больш падабаецца Гага, которая вось старая покерфейс. Нет, то, што паміж тым і гэтым было вось я, можа, і не ведаю. То, што вось на Оскаре, то, што она перамагла з вось гэтай песні. Shallow, гэта з фільма Star Wars Born, так. Вось, мне больш падабаецца такая ўжо на сённяшні дзень. Она нейкая больш романтычна-лірычная. Вось, конечно, мне падабаюцца і тыя самыя там... Песні, які ўсе покерфейс, вось, бэнгеры, супер, клас, вообще топ. Але вось прайшло там колькі часу, і я штосьці быў дома і включыў сабе канцэрт, які яна дала ў Бразіліі, у Рыё-де-Жанейра. На гэтым, на пляжы Копакабана, который бесплатно, там дзе мільярды людзей. Некалькі мільёнаў чалавек. Членства, конечно. Вось, і я ўключыў, і там, падаецца, была першая песня, это Абракадабра, і такой, вау, цікавая песня, насамрэч. Абракадабра грае кожны раз, калі я ў трэнажорцы, там вісяць тэлевізары, і гэта не той выпадак, як калі ў кавярнях грае музыка адна, а па тэлевізары паказваюць нейкі іншы кліп, а тут грае тое, што на сцэне, і вось там даволі часта мне трапляецца In the End Linkin Park, у іх нейкая адна падборка кліпаў, але амаль заўжды, калі я станаўлюся на бегавую дарожку перад трэніроўкай, мне паказваецца кліп, і я проста іду па дарожцы і яго гляджу. І таму, мне здаецца, я ўжо ўвесь кліп на памяць ведаю, як яны там танцуюць. Не бачу. Там вельмі дзіўныя танцы можаш. Ну, карацей, і вот, ну, то есть з часам у меня змяняецца, і я магу, то есть штосьці разумець, штосьці слухаць. Ну, цікава будзе паслухаць, дарэчы, Linkin Park з таго там з 6 класа, калі там быў хайп, я так падаецца, больш не спрабаваў іх слухаць. Ну, іх апошнія альбомы, іх вельмі абвінавачвалі ў змене гучання, яны сталі больш папсовымі такімі. Таму, магчыма, якраз апошніх альбомаў, можа быць, табе больш зойдзе іх слухаць. Новы Linkin Park ужо вяртаецца больш да мінулага гучання, но такое больш агрэсіўнае. Але я не надта люблю жаночы вакал. Вось ты зараз называеш там Земфіру, Адэль, а я зразумела... Паліна. Так, у маім плейлісце амаль няма жанчын. У мяне, ну, я амаль не слухаю, ну, ёсць таксама такі знакаміты металкор гурт Spirit Box, яны былі на шоу Джиммі Кіммела, выступалі там, і яна атрымала, па-мойму, Грэммі ў цяжкай музыцы. І, ну, проста, што гэта вось гурт, які выходзіць на нейкія такія больш папулярныя прасторы. І, ну, і то я не тое, каб я вялікая фанатка іх была, проста ёсць пару песень, але так, збольшага я слухаю толькі мужчын. Прапаную перайсці да папсы, хаця, магчыма, на нас пакрыўся, што мы называем Макса Каржа папсой. Не, ну это ж нібыта рэп, ці не? Гэта рэп? Гэта рэп, ну я ж рэпер нібыта. Ну вось, калі мы зойдзем, напрыклад, адкрыем Вікіпедыю, напішам там Макс Корж, я ўпэўненая, што выдасць так, беларусен рэпер Максим Анатольевич Корж. Цяпер я ведаю, што ён Анатольевич, але вось, ну там руская Вікіпедыя
Ну, напрыклад, на рускай вікіпедыі беларускі певец, аўтар песен і кампазітар, а на беларускай вікіпедыі беларускі спявак і аўтар песень. Ну, калі вось англійская, то там будзе напісана, што рэпер, сінгер, сонграйтер and дайрэктар. Яму 36 гадоў, калі раптам вы хацелі ведаць. Прабачце, нас фанаты Максіма Анатольевича Каржа. Будзем звяртацца да Максіма Анатольевича. Вось, але, не ведаю, я чамусьці аднёс яго да папулярнай музыкі, папсы. Карацей, што ты думаеш? Рэп гэта таксама ў нейкай ступені папсы? Я ўвогуле чуў думку... Какашак у каментарі. Я ўвогуле чуў думку пра тое, што рок і поп, яны не адрозніваюцца музычна, яны адрозніваюцца тым, што проста я сябе назваў рок-выканаўцам, і гэта, тыпу, рок стал. Магчыма, мне здаецца, што наогул усе гэтыя рэчы гэта сацыяльны канструкт, проста створаны. Таму што, умоўна кажучы, там шансон альбо там рэп, напэўна, у іх ёсць нейкі музычныя адрозніванні. Это казала музыка-знаўца, я не зусім памятаю, што яна казала, але я прыкладна, як памятаю, пераказваю. Калі што рок, гэта менавіта вось сацыяльны канструкт, то як артыст альбо артыстка паказвае, препадносіць сябе. Цікава, это трэба быць музыказнаўцам, разважаць на такія тэмы. Але давай вернемся, пачнем пра Макса Каржа. Распавядзі, як табе ўвогуле ягоная музыка, давай спачатку пачнем. Што ты думаеш пра яго як спевака? У мяне абсалютна, я хацела сказаць, што ў мяне няма меркавання пра творчасць Каржа, але не, но яно ў мяне ёсць, ён мне не падабаецца. Вось ёсць выканаўцы, да якіх я раўнадушная, ёсць выканаўцы, якіх я люблю, а ёсць выканаўцы, якія мне не падабаюцца. І Макс Корж хутчэй адносіцца да іх, таму што калі я буду, напрыклад, у краме, і там будзе фонам граць, не ведаю, песня «Токсік» Брітні Спірс. Я проста спакойна буду хадзіць па краме, такая, Брітні Спірс, песня з майго дзяцінства, я памятаю, як выглядаў гэты кліп. І нармальна пайду сабе далей, бо я раўнадушная да творчасці Брітні Спірс. Але калі я пачую песню Каржа, то хутчэй за ўсё на першыя некалькі секунд мой твар скрывіцца, таму што мне вельмі не падабаецца ягоны голас. Магчыма, там, я не разбіраюся ў гэтых бітах, у гэтым сім, але першае, што я чую, калі чую песню Каржа, я чую ягоны голас. І вось гэтая манера выканання, якая яго вылучае сярод астатніх, для мяне яна даволі непрыемная. Гэта, такі вельмі спецыфічны голас, як быццам бы ён, не хочацца казаць дрэнныя рэчы, як быццам бы ён хоча з сябе ўсё тое, што ён з'еў, яно хоча выйсці. Гэта для мяне такі голас. Хтосьці можа і праўда пакрыўдзіцца, але пагадзіцеся, што ў яго вельмі спецыфічны тып выканання, і гэта для мяне непрыемна. Я магу сказаць, што я Каржа слухаў, калі вось выходзілі ягоныя самыя папулярныя песні, там «Небо поможет нам». Яна хіба там «І жыць в кайф». Вось «Жыць в кайф», і то, што калі гэта выходзіла, я памятаю, што я яго слухаў, але ён потым даволі хутка адваліўся, і прыйшлі ты две ледзі на яго перамаглі. Які скачок адбыўся, альбо ўпадак, не ведаю. Вось, і з таго часу, як бы, я не магу сказаць, што я яго ўвогуле ўключаў сябе ў навушніках. Я памятаю, што вось пару дзён таму я ўключыў сябе, просто таму, што все пра яго кажуць, я такі, божачкі, окей, давайте паслухаем што-нибудь там, паглядзім, што там як, і выніку, равнадушны я застаўся. Але, што я хочу сказаць, што ў мяне ёсць велізарная павага да яго, да як выканаўца, таму што ён, будучы ў Беларусі, ён нарадзіўся там пад Пінскам, мне падаецца. Лунінцы, гэта ж калісьці, я нават не ведаючы пра тое, што, ён яшчэ тады не быў Максам Каржом, дакладней, быў, але не быў папулярным. Я была на яго канцэрце. Ён выступаў у складзе гурта Ланг-Лен, гэта адзін з такіх легендарных змагарскіх беларускіх рэперскіх гуртоў. Ён вось кшталту гуртоў «Чырвоным па белым», ты хутчэй за ўсё чуў. У часы плошчы яна была вельмі папулярная, «За краіну крыўдую», а ў «Героя не рвусь, бо не цэніць герояў, мая Беларусь». Легендарная песня. Там розныя рэперы-вожыкі, вось уся гэтая рэп-тусоўка беларуская, і Корж калісьці на фоне БЧБ-сцяга выступаў і спяваў такія песні. А потым ужо стаў камерцыйным праектам Макс Корж. Вось, і мне ёсць павага да яго, вось, таму што ён змог стаць вось гэтым зоркай сапраўднай сцэны, ён збірае ён збіраў і раней просто стадыён, і зараз, учора мы бачылі там у Варшаве, што было, і што там у Різе будзе праз некалькі дзён, ці калі там. І, карацей, мне ёсць велізарная павага, таму што ён не пайшоў вось гэтым шляхам, як у Беларусі, падаецца, часам ідуць, вось людзі, які ідуць там «Песня года», там
Ну, мне Што здаецца, там што калі ўсё ж Ганна такі лічым, што Сілук. ён рэпер, то рэп ўсё ж такі трошкі больш не пра гэта. Рэп заўжды быў дзесьці па-за сістэмай, і ён не мог бы выступаць, мне здаецца, на падобных мерапрыемствах, нават калі б быў нейкім. Ну, вось недавно нейкая спявачка запісала штось рэп, там, інстасамкі. Это Maybe Baby з гурта Фрэнд-зона. Вось, ну там ж Так, таксама... все даведаліся, што яна беларуская, хіба? Рэп. Ну, але, я не это наогул нейкая музыка для дзяцей, я не разбіраюся такім. Я толькі чытала ў навін. Ну, нейкая... Ну, што гэта не сур'ёзна, нейкі. І, карацей, вот... Окей, нават калі мы паглядзім, што ён рэпер, ён бы не пайшоў туды вось гэтым дзіўным мейнстрімам, калі ўвогуле так можна яго назваць, я эти лапкі паказаў пальцамі. Усё роўна ён быў, ну і застаецца адным з топавым увогуле выканаўцам, які з'явіўся ў Беларусі і сам гэта все, тыпу ён нават у лейблы ж не пайшоў, мне падаецца, ён гэта нейкім чынам все сам зрабіў. Ну, вот не ведаю такіх падрабязнасцяў. Але, ну, сапраўды, Корж смог стварыць такую асаблівую секту пацаноў. І яшчэ ён зрабіў то кам'юніці нейкае. Так. То бок ён трапіў нейкі нерв, можна сказаць. Таму што я, калі бачыў учора і раней там у Менску Дынама было, вось на Дынаму яго быў канцэрт, я калі яго бачыў всех гэтых людзей, я разумеў, што іх всех яднае нешта. Тыпу, мне такая думка з'явілася, што гэта людзі, якія не дазваляюць сабе эмоцый, таму што яны павінны быць вось гэтымі пацанамі на раёне, якія не могуць там плакаць, якія не могуць там шчыра кахаць. Ну, карацей, яны не могуць выходзіць вось гэтай нейкія межы эмоцый, а вось там вот на стадыёне, калі яны все там разам спяваюць, як там... Ніхто не асудзіць. Да, і што вось яны разам все, яны адчуваюць, што яны частка нейкай суполкі, і што яны могуць там і расплакацца пад нейкую песню, а потым вярнуцца на свой завод. Я не ведаю, прабачце, калі я вас... Окей, не на завод, там... У бедронку. Ну, я не ведаю, дзе вы працуеце, прабачце. Карацей, вярнуцца на сваё месца працы і працягваць быць вось нейкім звычайным чалавекам, які не дазваляе сабе эмоцый. Гэта моя тэорыя. Вы можете напісаць там у каментарах, калі вы фанатка Каржа, і што гэта зусім не так, я буду рады пачуць іншае меркаванне. Але ў мяне такая вось карціна ў галаве ёсць. У тэму да гэтага я ўчора прачытала ў каментарыях, паколькі зараз вельмі шмат у суполках варшаўскіх рускамоўных ці беларускамоўных з'яўляецца відэа, фота з мерапрыемства, навінаў пра гэта. Я прачытала, па-першае, там былі цудоўныя каментарыі кшталту, яны пад відэа, дзе літаральна за дзень, за два да канцэрту Каржа людзі проста збіраліся ў горадзе і так. спявалі яго песні, грамілі горад, умоўна. Людзі пішуць у каментарыях: «Господи, цяпер нас точно выганят». Так, я таксама гэта бачыў. І або там нейкі такого кшталту, але мне больш за ўсё спадабаўся каментарый, дзе было напісана пра жанравае вызначэнне творчасці Макса Каржа. Гэта гучала так. Так, Максіма Анатольевича. Жанр натоўп хорам спявае, што кожны з іх індывідуальнасць, якую ненавідзіць натоўп. Гэта... Блин, это цытата. Так, это выдатны чалавек у каментарыях просто падсумаваў, мне здаецца. Вось мою думку я хацеў бы скончыць тым, што я яго паважаю як артыста, мне не падабаюць як бы ягоны... Яго ўласна музыка. Ровна, окей, я Так. нават могу сказаць, ровная да яе, я б яе не слухаў, але калі там я ее чую, там, калі я іду вось просто па Варшаве, і тут з машыны пачынае гучаць вось гэта музыка, ну, у меня смешаныя адчуванні, насамрэч. Тыпу, я з аднаго боку, я вельмі рады, што гэта там беларус вось прарваўся, вось наш хлопчык, гэта памятаеш этот мем, давай, мальчик, я его вообще не знаю. Вось, я вельмі рады за яго, але я просто потым я разумею, што гэтую музыку хутчэй за ўсё слухаюць вось тыя людзі, якія учора просто пакінулі срач на волі, і мне становіцца тыпу непрыемна, напрыклад. Альбо калі я бачыў учора відэа, дзе там людзі выпрыгівалі вось на... Яны з трыбуна ўлезлі на танцпол, і там затрыманні былі падчас канцэрта. І затрымлівалі, і мне як бы... Я не хачу быць часткай вось гэтай вось суполкі. Але журналісты мы тут такі іншы бок паказаць. Вось сёння да запісу выпуска выйшла відэо у Івуліна, і там як бы зусім іншыя людзі. І я калі вось учора размаўляў пасля канцэрта з людзьмі, якія там былі, яны кажуць, што так, вось натоўп ён такі нібыта страшны, і так вось як бы дыскамфортна табе, тому што тут міліцыя, тут нейкія там голыя людзі, тут яны нешта ўжо пачынаюць там, ну, вот это не біцца, слэміцца, вось это...
а пачынаеш з імі размаўляць, яны все такі шчырыя, адкрытыя, добрыя, такія, шакаладку на, вадзічку хочаш, калі ласка, тыпу. Трошкі дысананс. Вось, і гэта дысананс, тыпу, я не разумею, як гэта спалучаецца ў гэтых людзях. У мяне быў толькі адваротны бок, тое, што я бачыла, ну, па-першае, ўсе відэа, калі да канцэрты, там ужо людзей затрымлівалі за тое, што яны сапраўды ладзілі нейкі хаос і вэрхал на вуліцах, спяваючы песні, там файры падпальваючы. І я прайшла праз эпіцэнтр гэтага пазаўчора за дзень да канцэрта вечарам, ну, ўжо бліжэй да ночы, так. Праязджаючы на ровары каля цэнтрум навукі Капернік, дзе быў адзін з эпіцэнтраў, так. І там мне было страшна, мне было сапраўды страшна, я як быццам бы трапіла ў тыя часы, калі я ў Беларусі удзельнічала ў фанацкім руху футбольным. І мне падаецца, што... Што прабачу? Я просто за секунду я не смог адразу отрефлексовать в сваёй галаве, я просто не сполучались гэтыя словы. Ну я не была футбольным хуліганам, бо я дзяўчынка, збольшага ўсё ж такі дзяўчаты ў гэтым не ўдзельнічалі, але быў такі грашок. Нават тады не было так страшна, бо тут сапраўды я бачыла п'яных неадэкватных людзей, і мы сёння ўжо з Макарам абмеркавалі, што можа быць проста людзі, якія пад мастом там святкавалі, яны ў выніку потым не пайшлі на канцэрт, бо купілі квіткі, ці ім не хапіла грошай, а туды прыйшлі ўсё ж такі людзі, якія умеюць адпачываць нармальна. Бо за гэтае лета я тройчы была на канцэртах на Нарадовым, я была на AC/DC, Guns N' Roses, Iron Maiden, і гэта гурты, якія збіралі, ну, не менш за Каржа, можа быць і больш, і гэта легендарныя гурты, гэта, ну, метал-музыка, якая не славіцца сваёй нейкай дабрадушнасцю, не ведаю, хаця таксама гэта такі стэрэатып. Там не было такіх беспарадкаў, там наогул не было беспарадкаў, там не было людзей, які, ну, можа быць, таму што там проста старэйшае пакаленне, ўсё ж такі гэта людзі, ну, гурты, якім там 70 плюс большага, ці колькі там Дікінсу, ну, 60 з нечым, ну, ўсё роўна гэта такія старпёры умоўна, і людзей майго ўзросту там было менш, там былі людзі ўзросту маіх бацькоў, і, можа быць, таму не было такіх дастрояў. А тут гэта, ну, мне здаецца, што палякі не былі гатовыя да такога. Абсалютна не былі гатовыя палякі, яны ў шоку, тыпу, я сижу ў Threads, і я читаю каментар, ну, там не трапляюць часам палякі, часам беларусы, украінцы, і я разумею, што палякі, тыпу, яны ў шоку, што адбывалася. Я чытаў, вось за дзень да самого канцэрта я быў на Ронда Дашынскага, і там як бы, я не ведаю, ці была там нейкая іх сходка, але іх там было даволі шмат вось гэтых фанатаў, і я спачатку не зразумеў вогуле, што адбываецца, тыпу, нейкі голы людзі на электрасамакатах з калонкамі, з крыжом, што едуць. Потым я іду далей, просто людзі там у цішотках. Окей, яны выглядалі прыстойна. Потым зноў ідуць, зноў нейкі п'яны. Потым падыходжу на прыпынак, тут ляжаць людзі, уже они як бы уже не могуць ісці. І адзін хлопец кажа другому, зараз прыйдзе аўтобус, а я скажу, я не магу. Ну, тыпу, окей, прабачце падрабязнасці. Але, ну, вось, я ў той дзень напісаў сторыс, што это было да таго моманту, як я это все пабачыў, таму што да гэтага я бачыў проста, што шмат людзей слухаюць, там машыны, то ўсё 5-10. Я падумаў, круто, тыпу, вось Тэйлар Свіфт прыязджала ў Варшаву, і таксама было шмат там падлеткаў такіх, можа, яны не падлеткі, ну такого, можа быць, майго ўзросту людзі. Так. Ну, выглядаюць яны проста неяк больш дзецкі, дзіцячы. І яны вось все такі мілыя, з нейкімі сваімі цябе бранзалетамі, там, значкамі, ходзяць, і таксама вот нейкі вайб у горадзе, вось Тэйлар Свіфт ёсць. І тут таксама, як бы у меня спачатку был вайб Макса Каржа, а потым я пабачыў нейкі іншы бок. Потым я пабачыў гэты канцэрт, там, дзе нейкі што дзіўна адбывалася. Потым я чую гісторыі, і ў меня просто мозг выбухае, таму што я не магу зразумець, хто гэтыя людзі. Вось як я не могу разумець там цябе, калі як бы з абмежаваннем па жанру слухання музыкі, а тут я не могу зразумець, тыпу, што рухаць гэтымі людзьмі. Ну, мне здаецца, Макс Корж, які сам прыкладна такі ж, ну, мне ўяўляецца, мне былі як это называть, не спробы. У мяне былі сутыкненні з Каржом у рэальным жыцці, калі я працавала ў Мінску у кнігарні, ён жыў у тым жа доме. І ён 2 разы заходзіў, прынамсі, у маю змену да нас купляць кнігі. І Корж, ну, ясна, што нельга... Інтарэстинг. Так, мой брат, калі даведаўся пра гэта, майму брату зараз 16, тады быў трохі меншы, і для яго Корж — это нейкі аўтарытэт. Хаця, ну, мой брат слухае вельмі дзіўную, вельмі разнастайную. Ад Юры Шатунова, ну, то, што слухаюць бацькі. Потым да нейкіх песень кшталту «Ты пчела, я пчелавод» для мяне было адкрыццём. Не пытай.
і калі ён даведаўся, што ў маім доме жыве корж, для яго гэта было як быццам бы я паднялася ў ягоных вачах. То бок для маладога пакалення гэта так важна. І корж заходзіў да нас адзін раз, ён купіў майстра і маргарыту, і вельмі цяжка судзіць пра чалавека па некалькіх секундах камунікацыі, але я змагла, я здолела, і ён падаўся мне неверагодна непрыемным, вельмі высакамерным. Ён яшчэ, у нас там было нейкае мерапрыемства і было даволі шмат людзей у гэты час. Ён быў у шапцы і капюшоне нацягнутым, і ён, ну, я разумею, што слава, вось гэтыя ўсе рэчы, гэта не заўжды надта прыемна, калі да цябе там рэгулярна падыходзіць сфатаграфавацца, калі ты ў нейкім не надта прывабным стане, ну, так. Гэта можа быць непрыемным. Але ён паводзіў сябе як зорка, вельмі моцная зорка, такая ажно, я адчула гэты вайб некалькіх секунд, і мне так стала некамфортна ад гэтага. Я разумею, што можа быць ён у жыцці цудоўны чалавек, але вось гэтыя два наведванні, вось гэтыя зоркавыя паводзіны трошачкі адштурхнулі мяне ад яго як ад чалавека. Ніколі сам не сутыкался нават на канцэртах, як бы не был, таму судзіць я не магу, просто я суджу по тому, што я бачу. І тое, што вось я бачу з гэтай запісы, калі ён там на канцэртах штосьці кажа, ну, я не ведаю, для мяне это гучыць просто як поток слоў. І ён папуліст вельмі вялікі. І, ну так, і тое, што ён казаў на гэтым канцэрце, ён гаворыць агульнымі фразамі, нейкія такія банальныя рэчы, і мяне асабліва яшчэ ўразіла момант, калі там было такое відэа, дзе паказвалі, як школьнікі скокалі з трыбун на танцпол, як іх затрымлівалі, там такі нейкі мясцовы амап выйшаў ажно ў поўным амбундзіраванні. Я не бачыла столькі паліцыі на канцэртах іншых. Ну, было вельмі шмат прям такіх сур'ёзна апранутых людзей. Я такое бачыў толькі там на... Як этот дзень называецца? Дзень непадлеглосці, незалежнасці, калі восенню, калі з фаерамі ў цэнтры збіраюцца людзі, тады я бачыў вось гэтых з каскамі. Ну, вось тут дзеля канцэрта Каржа выйшлі мясцовыя касманаўты, а потым наступны кадр, як пачынаецца канцэрт, там гэтыя феерверкі, і Корж спявае «Разнесём здесь всё». И я думаю, ну камон, чувак, ты мог бы хоть неяк там выйсці, сказаць, што ребята, там на сегодня хватит, остановите движ, ну вось гэтыя легендарныя прамовы, як ён умее. Гэта вельмі непрыгожа з боку выканаўцы, таму што колькі я была на канцэртах, здараліся часам сітуацыі, калі, напрыклад, у слэме хтосьці мог пашкодзіцца, і там людзі штосьці робяць, у гэты момант выканаўца спыняе канцэрт звычайна і кажа, што давайце там, калі ласка, можна медперсанал сюды. І гэта вельмі адбываецца ўсё цывілізавана. А тое, што мы бачылі на канцэрце Каржа, было вельмі не цывілізавана. Я з табой пагаджуся, і мне яшчэ важным падаецца сказаць тое, што мы знаходзімся ў іншай краіне. Ён як бы прыехаў, я не ведаю, дзе ён жыве, але, ну, окей, шмат людзей прыехала там з Беларусі, з Украіны, з Чэхіі, я бачыў там, з Партугаліі. Неважна, вы прыехалі з розных частак Еўропы ў гэты горад, і вы пакідаеце пасля сябе там смецце. Як мігранты на мяжы. Вось, ну, тыпу, а нам з гэтым жыць, і нас потым будуць за вас ненавідзець. Окей, мы жывем у Варшаве, калі б это было просто не ў Варшаве, а нейкім там больш маленькім горадзе, то там быў, я не ведаю, мне падаецца, што забаранілі бы ўвогуле ўезд мігрантам на тэрыторыю гэтага гміны горада. У Варшаве, як бы, думаю, тыпу, больш-менш все разумеюць, звыкліся ўвогуле да таго, што на нарадовым там пастаянна штосьці адбываецца. І там перыядычна я чую, там палякі кажуць, што ўвогуле давайте больш не будзем праводзіць канцэрты на нарадовым, тому што мы спаць не можам. Там найбольшая праблема нарадовага ў гуку. Не, я чуў менавіта тых, хто жыве каля нарадовага, ну там вельмі добра чуваць канцэрты. Што мы не можам спаць, тыпу, зачыніце, мы больш не хочам. Ну, пра гук на нарадовым мы ўвогуле не будзем размаўляць, тыпу, я не могу... Вот я вернусь да Адель зноў. Я вялікі фанат, прабачце. І вось яна не стала выступаць на стадыёнах, для яе пабудавалі адкрытыя пляцоўкі такія. Для яе пабудавалі тыпу амфітэатр, і я быў на фан-зоне, і я, ну, перамяшаўся, пакуль шоу-канцэрт, там розных кропках быў, і паўсюль быў просто, ну, просто выдатны гук. І для мяне это таксама пакажа, што чалавек думае не толькі пра тое, што вось выйсці там з бубнам плясаць і пастучаць, а пра тое, як будзе мне, як слухачу, які прыйдзе на канцэрт, што я не буду, тому што тое, што я бачу з AC/DC з канцэрта відэа, ну, я як бы ўвогуле не зразумеў, навошта мне ісці на гэты канцэрт, тыпу, зноў ж такі.
Так, вялікая праблема нарадовага. Але калі вяртацца да гэтых паводзін, мы ўчора з сябрам абмяркоўвалі гэта, і я яму кажу, што да нас будуць горш ставіцца да беларусаў, да ўкраінцаў, бо яны не адрозніваюць. І ён кажа, што як іншыя ж гурты прыязджаюць, там, не ведаю, футбольныя гэтыя ўсе фанаты. Я кажу, па-першае, калі тут адбываюцца сутыкненні футбольных фанатаў, гэта там часцей за ўсё Легія, і гэта свае, гэта свая, яны родныя, яны ўжо да іх прывыклі. Я жыву тут на раёне Легіі, побач са стадыёнам Легіі, у нас гэта рэлігія ў раёне. Калі дзень футболу, усе ідуць сем'ямі туды, у шаліках, у майках, і гэта сваё. Калі прыязджаюць іншыя гурты, я не бачыла такіх беспарадкаў больш. Таксама нядаўна на нарадовым, можа, пару месяцаў таму, быў развітальны канцэрт знакамітага польскага рэпера, пра існаванне якога я даведалася ўласна з таго, што ён правёў развітальныя канцэрты. Куэбо яго завуць, поўная назва Куэбо на Фідэ, але яго скарачаюць да Куэбо. Гэта нейкі легендарны польскі рэпер, які там у сувязі з, па-моему, нейкімі ментальнымі асаблівасцямі зараз вырашыў скончыць сваю дзейнасць. І гэта быў там было 2 дні, супермаштабны канцэрт з кучай людзей, я там праязджала міма нарадовага на таксі, было шмат чэргаў, то бок не менш, чым на Каржа, але не было такіх беспарадкаў, хаця па сутнасці, я паглядзела відэа з канцэрта, гэта падобнае, можа быць менш пацанскі, просто гэта такі звычайны рэп. Я хацеў сказаць пра кантэкст увогуле, што важна разумець, які кантэкст на сённяшні дзень у Польшчы, і калі вы прыязджаеце ў гэтую краіну, ладзіце тое, што вы ладзіце, памятаць трэба пра тое, што тут таксама жывуць людзі, і да нас будуць дрэнна ставіцца просто таму, што вы падобныя, вы на адной мове там размаўляеце, там на падобных мовах увогуле неважна, таму што вы імігранты, просто вас так акрэсляць і ўсё. І мне чаго мне не хапіла на гэтым канцэрце, таго, што ягонай нейкай рэфлексіі, магчыма. Ён казаў пра тое, што мы не адрозніваемся нічым, толькі мовамі, што палякі, і я думаю, камон, чэл, у якім свеце ты жывеш? У якім свеце ён жыве? Рэальна, я пачуў гэту таксама фразу, да цябе ехаў, я не верыў сваім вушам, тыпу, Ты яшчэ скажы, што мы ўсе браты, і вось гэтую шляпу, гэта супер дзіўна было. У мяне ёсць яшчэ адна такая рэч, я здзівіўся ўвогуле, я у трэц, зноў ж такі пабачыў, што... А вы ўвогуле бачылі, куды Корж паедзе пасля Варшавы? Не звяртала увагі. І я таксама не звяртаў увагі, і я загугліў... Давай ты просто адкроеш, зараз пішы Макс Корж Official Website. І там, Варшава, Ріга... Макс Корж, чакай, так, тур 2005... Ага, я ўжо бачу, там Екатеринбург... написано, что перенос. Новосибирск – перенос. Санкт-Петербург – перенос у дужечках. То бок тут ёсць Варшава, наступны Казахстан, там будзе Ріга, канцэрт. Павінна было быць. Няма ў спісе. Ріга... Была, хіба, можа быць, была. Таму што 6 верасня Алматы, Казахстан, і далей Екатеринбург, Новосибирск, Санкт-Петербург. Але паўсюль у дужечках напісана перенос. Перенос. Я вось не зусім зразумеў, што гэта такое? Калі ён пераносіць гэтую дату, окей, нават калі мы... Вось, напісана... Не, пачакайце, ці гэта штосьці старое? Часам кажется, што это не тое. Мне просто падаецца, што калі ты вось на стадыёне скандуеш «Спыні вайну», а потым на... Едзеш на тэрыторыю агрэсара. А потым... Так, это актуальны сайт. Афіцыяльны веб-сайт, прынамсі так напісана. Макскорж.com. Можа быць, ёсць нейкі іншы афіцыйны веб-сайт у яго, я не ведаю. Карацей, мне падаецца, што калі ты ўжо такое кажаш, што ты такое нешта робіш, ты можаш прыбраць просто гэта свой сайт. Можа быць, это просто нейкая старая інфармацыя. Напрыклад, я знайшла яшчэ ёсць адзін сайт Макс Корж Лайв, там таксама Варшава, потым Алматы 6 верасня, і далей Новосибирск, Екатеринбург, Санкт-Петербург, у дужачках адкрытая дата. То бок, што няма канкрэтнага. Я бачу адкрытую дату, я бачу. Просто рэч у тым, што літаральна пару месяцаў таму я у чарговы раз там праглядала спіс канцэртаў у Польшчы, каб паглядзець, куды яшчэ там з найбліжэйшага я не купіла квіткі. А потым у мяне яшчэ... Мала табе, мала. Мала, так, там яшчэ канцэртаў 10, і калі не больш. І я яшчэ часам так раблю, я заходжу, напрыклад, у мяне ў плееры заіграў нейкі гурт, і я такая, а паглядзім, можа быць, у іх тур па Еўропе плануецца ў найбліжэйшы час. І я у мяне так граў у навушніках, ёсць такі гурт SLA Dying называецца, вельмі спецыфічны,
у іх ёсць гісторыя, іхні вакаліст сядзеў у турме за тое, што ну гэта як бы нібыта не даказана, што ён заказаў забойства сваёй жонкі. Ты распавядала в падкасці про гэта? Магчыма, так. Вось. І цім ён выйшаў потым з турмы і ну не тое, каб я іх вялікая фанатка, але я вырашыла зайсці паглядзець. Я бачу, Расія. Так, што іх еўрапейскі тур, а потым таксама Екатеринбург, па-моему, так той же набор гарадоў, Новосибирск і Санкт-Петербург. І я такая, окей, S.I. Lay Dying, delete, все, з плейліста майго гэты гурт сыходзіць назаўсёды, таму што, ну, гэта трошачкі дзіўнавата. Я думаю, вы ж, ну, вы не заробіце столькі ў Расіі грошай, якія былі б вартыя таго, каб псаваць рэпутацыю па ўсім свеце. Ну, мне просто падаецца, што гэта нібыта, яны забылі прыбраць просто гэта з сайта, ну, для мяне гэта... Ну, можа быць. Это выглядае так. Але, ну, для такога ўзроўня, калі распавядаюць пра Макса Каржа, я там нейкае інтэрв'ю ці што глядзеў про то, што ён там суперкантролер, што ён там сам мантуе там ці відэа з канцэртаў і тыпу, ну... Ну, такі касяк выглядае дзіўна. І гэта выглядае, типу, дыўна. З іншага боку, калі я першы раз пабачыў, там, у меня на сайце была адкрыта дата напісана, я падумаў, што гэта, тыпу, як надзея, што калі-небудзь, а потым я падумаў, а чаму тады там нема Менска? Ну, тыпу, тады... А навошта спадзявацца на такое? Ну, зараз, ну, это таксама псуе рэпутацыю. Нават калі ты думаеш пра то, можна там разважаць, што, ой, спадзяюся, што аднойчы настануць часы, калі я паўсюль змагу выступаць, але гэта, ну, не варта пра гэта паведамляць цяпер. Можна спадзявацца, што, ну, спадзяюся, што я выступлю ў Беларусі аднойчы, так, таму што ты адтуль. Але, ну, прычым тут Расія... Ну, ладно, мне здаецца, можа быць, таму што ён стаў папулярны ў асноўным праз Расію, ці не, я тут не магу сказаць. Але людзі, асабліва ўлічваючы, што канцэрт праходзіў у такую важную для беларусаў дату, 9 жніўня, людзі чакалі ад яго нейкіх слоў, і мне здаецца, што яны нічога не пачулі. Ну, ёсць... Я паглядзеў просто, зноў ж такі, відэа Івуліна, і там адзін з людзей кажа, і я яшчэ да таго, як выйшла это відэа сёння раніцай, думаў пра тое, што калі гэта выпадковасць. Ну, ёсць таксама думкі пра тое, чаму выбрана менавіта гэтая дата, але яшчэ цікава, што звычайна на нарадовым канцэрты праходзяць вось па выхадных, і звычайна там з рэгулярнасцю раз на тыдзень, ну, вось летам. Кожны выходны. Так. І, напрыклад, мы былі на AC/DC, а ўжо праз тыдзень, наступную суботу быў канцэрт Guns N' Roses. І, ну, у іх ёсць час на падрыхтоўку. А тут цікава, што 8-га выступіў Кендрик Ламар, на наступны дзень Корж, а на наступны сёння выступае 50 Cent. Так. І гэта так дзіўна, як быццам бы Корж спецыяльна сябе туды ўвапхнуў паміж імі. I don't know. Ну, ладно, это уже тэорыі змоў пачынаюцца. Вось, но мне падаецца, што магчыма, улічваючы тое, што ён вось кажа, што палітыка гэта брудная справа і ўвогуле не трэба туды лезці, і вся гэта ягоная фанацкая тусоўка таксама нібыта кажа пра тое, што ну вось мы все аднолькавыя, нас адрозніваецца толькі мова. Ну, і нібыта это кладзецца, тыпу, магчыма, яму проста сказалі, што окей, летам адзіная магчыма дата 9, он такой, окей, забіраем, а потым асвядомілі такі, ну, бывае. Ну, магчыма, можа быць. Ну, у любым выпадку чакалі ад яго нейкіх слоў, но я не чакала, напрыклад, што ён штосьці выкажацца на гэты конт. Ну, а тое, што ён выказаўся, гэта, даруйце, такі пук у лужу. Цалкам згоден, я проста няма слоў, тому што, ну, сапраўды все нібыта хоць што, чакалі хоць чагосьці, хоць таго вось как-то останавливаете этот движ, так. Вот, стопорите вот это. Ну, хотя бы выказаться наконт того, что отбывается теперь, и что это, ну, ребята, недопушчальны. Мы, конечно, пацаны, вот говорят, а может быть, потому что не хочет псовать репутацию? Потому что он на Новосибирск треба ехать. Так. Не губляя надеи, что трапіць у Новосибирск летом, мара. Карацей, паглядзім. Я думаю, што, магчыма, вы, калі слухаеце гэты выпуск, наш, в сэнсе, выпуск, магчыма, у вас уже есть нейкая больш поўная карціна света. Можа, вы былі на канцэрце, і, можа, ён штосьці казаў, а мы прапусцілі, бо мы ж не бачылі ўвесь канцэрт. Таму пішыце таксама ў каментарах, пішыце нам у прыват, калі знойдзеце куды, все спасылкі ў апісанні. І калі яшчэ вяртацца, абстрагуючыся ад Каржа, вяртацца да музыкі, жарт, гэта жарт. Такое пытанне да цябе. Ты вось казаў пра тое, што ў нейкія там настроі розныя можаш паслухаць песню Адэль нейкую сумную, пра дом, нейкую вясёлую песню. А ці важна для цябе гэта тое, якая музыка вясёлая? Ты сапраўды вось слухаеш музыку пад нейкі настрой, калі табе сумна, ты слухаеш сумную, або калі табе весела, слухаеш вясёлую музыку? Ці адчуваеш ты нейкія такія сувязі? Я могу сказаць больш рытмічна, менш рытмічна. Тыпу я падзяляю, напэўна, так.
наконт словаў, мне падаецца, большая частка песень нейкая сумная, калі прям слова слухаць, а больш там рытмічная, не рытмічная. Ну так, мне калі я такой больш спакойны, калі мне хочацца расслабіцца, калі там падумаць больш хочацца, калі я сумую па чымсьці, то так, я слухаю нейкую больш такую спакойную, лагодную музыку, а калі мне хочацца плясаць і танцаваць і радавацца жыццю, то я слухаю больш вясёлую музыку, так. Ну, больш рытмічную, зноў ж такі. Я не падзяляю на вясёлы больш рытмічна, не рытмічна, так. Вось мне спадабалася, як ты гэта размежаваў, бо сапраўды так, гэта хутчэй менавіта размежаванне хуткасці песні, чым тэкстаў, бо у маёй музыцы збольшага амаль усе тэксты сумныя там на 90%. І я зразумела, што ў мяне як быццам бы наадварот, калі мне добра, я слухаю максімальна трагічныя песні. Я яшчэ апошнім часам заўважыла, што ўсе найлепшыя песні, якія мне падабаюцца, яны звычайна, напрыклад, там пра расставанне ці пра нейкае нешчаслівае каханне. І я тут такая радасная, шчаслівая, слухаю гэтую песню і думаю, так хочацца расстацца, каб пад гэтую песню ад душы папакутаваць і спяваць там пра тое, якія мужыкі казлы, ну, умоўна. А калі калі мне, ну вось гэта калі мне весела, я слухаю штосьці такое, а калі мне сумна, то наадварот я ўключаю якую-небудзь такую больш рытмічную кампазіцыю, каб я магла прям падпяваць, не веду, ехаць на ровары і там пад якой-небудзь веладарожцы, дзе няма людзей, нікога, і крычаць гэтую песню. І мне так становіцца лепш, таму што ёсць жа такія псіхалагічныя лайфхакі, калі табе сумна, проста усміхніся. Ну так. Што гэта нібыта дзейнічае, яшчэ раяць узяць у зубы аловак, што ў цябе самі куткі і вусна ўверх падымаюцца тады. І як быццам бы вось гэта таксама такі псіхалагічны трук, што я пачынаю усміхацца ад гэтай музыкі, радавацца, і мне становіцца лягчэй. А цяпер мы паразмаўляем пра тое, што нас зачапіла, тое, што нас натхніла, нейкія кнігі, навіны, увогуле разважанні, думкі. І я хочу пачаць з такой думкі, якую я пачуў ці прачытаў, я нават зараз дакладна не магу, мне падаецца, таксама ў трэц гэта было. Хтосьці напісаў пра тое, што ёсць вось ангельская мова амерыканская, ангельская там аўстралійская, партугальская. Моя любімая індыйская. Партугальская, бразільская мова ёсць партугальская арыгінальная. І што вось ці не пара нам зрабіць рускую мову, вось беларускую таксама, тыпу, потому што яны адрозніваюцца і часта сустракаюць такія моманты, калі там беларусы выкарыстоўваюць увогуле словы, там ты ж самыя шуфляткі, дзюбкі, бускі, вось гэта сабойкі і так далей, але таксама адрозніваецца тое, як мы кажам, тыпу я памятаю, што я заўсёды казаў на офіс, а не в офіс, не нават па-іншаму. Маўленчы апарат не прыстасаваны. І вымаўленне ўсё ж такі нас таксама адрозніваецца, вось твае думкі. Так, а мне здаецца, што вось ужо ёсць наш варыянт. Ці трэба ее, ну, як бы зафіксаваць, таму што вось партугальская, бразільская наш прям вось зафіксавана, і яна вывучаецца там у школе, тыпу, это іх варыяцыя. Ну так, я разумею, пра што ты. Ну, мне здаецца, што так, у нас заўжды, мне казалі ўсе, што ў нас свая руская мова. Таму як бы, ну, таму што ў Расіі таксама ж руская мова розная, і калі ты паедзеш у якую-небудзь Сібір, паедзеш у Казань, там абсалютна розныя варыянты рускай мовы. Это ўсё залежыць ад рэгіёнаў, але гэта ўжо, ну, такія нейкія дыялекты, бо беларуская мова ж таксама ў розных рэгіёнах свая. Але тое, што ў нас іншая руская мова, у нас іншая будова маўленчага апарату. Мы дзекаем і цекаем, і таму у любым расійскім, вось расійскай меладраме, у якой здымаюцца беларускія акцёры, іх заўжды выдатна чуваць, яны вельмі звонкія. Яны скажуць, у нас у майго знаёмага ў дзяцінстве быў такі тэст на беларуса, ён прасіў усіх людзей сказаць слова макаць. Макаць. І вось калі гаворыць беларус, то оно ў канцы такое звонкае, гэта таму што мы гаворым ц мяккі знак, а рускія гавораць т мяккі знак. У іх няма цекання. Яны вось так. Ёсць жа вось гэта таксама фраза у дзенька і цёценька, чарнухі. Так, у чарнухі ў гвалце ёсць адно запавяданне: дядя і цёця сидзелі в тени деревьев, потому что тут усе словы з гэтымі мяккія. Так, і цеканне і цеканне выдатна чуваць у гэтым. Гэта адрознівае. Таксама лексіка свая. Ну, яны не ведаюць такіх слоў, якія мы ўжываем па-руску, але ну, гэта проста беларускія словы кшталту збольшага. Ну, напрыклад, моя маці рускамоўная кажа збольшага. Ці яшчэ нейкія такія. Я памятаю, я працаваў, у меня ў калектыве былі людзі з Расіі, і я кажу,
и пишу «с большего окей». Типу, ну, мне штосьці, типу, дызайнер мне скинул, такой «с большего окей». Я как бы по-русски написал «с большего». Упэўнены, што гэта па-руску. І ён такой «што?» Так, у мяне быў сябар з Расіі, які нарадзіўся ў Беларусі, але паколькі яго бацька вайсковец, яны ўсё жыццё пражылі ў Расіі там на ваенным палігоне. І ён мне заўжды казаў, што у цябе такі выразны беларускі акцэнт. Я была ўпэўненая, што я чысцютка валодаю рускай мовай і што я гавару на ўзроўні, ну то што я носьбіт рускай мовы, гэта моя родная мова, адна з дзвюх. І я была ўпэўнена, што я гавару так вось, паеду ў Маскву, ніхто мяне не адрозніць. Ніфіга адрозніць, так што нам не схавацца, нас адразу вылічаць. Ну вось, я вось, дарэчы, яшчэ заўважыў пра тое, што існуе як бы вось гэта варыянт беларускай мовы. Я чытаў недавно кніжку «Агент призрака». З Беларусі мне прывезлі сучасная беларуская пісьменніца, якая піша па-руску. Бачыла, што ты паставіў дрэнную адзнаку на гудрыц. Так, і я зразумеў, я бачу, типу, што яна пісала як бы па-беларуску, ну, як бы напісала нейкі словы, типу, там, шуфлядка напісала, а хутчэй за ўсё рэдактар выправіў на ящик стола. Выдвижной ящик стола. Да, і я такой, типу, што? Ну, типу, я разумею просто, што хутчэй за ўсё... Ну, там было іншае слово. Беларуска не могла напісаць, типу, выдвижной ящик стола. Ну, я не сустракаў людзей, які так казалі. Магчыма. Ну, ці просто ящик. Ну, просто так, ящик, мне здаецца, што типу, у нас так, іншая лексіка. Дарэчы, цікавае назіранне. Вось, і это было заўважна, тому што дзесьці там праскоквалі «ё», а дзесьці, ну, рускія ж расейцы в рускай мове ввогуле не абавязкова, невядома чаму, але... У нас гэта арфаграфічны памылка лічыцца. І дзесьці там «ё» праскоквае, дзесьці яно ёсць, дзесьці няма. І я так разумеў, што просто карэктар, ці хто там вычытываў, просто не ўсё папрыбіраў, хутчэй за ўсё. Вось, і такіх момантаў... А дзе выходзіла, ў якім выдавецтве гэтая кніга? Это нейкая расійская выдавецтва. Тады так, магчыма, проста быў расійскі рэдактар. Бо я яшчэ памятаю, так са знаёмым з Расіі былі размовы, калі ён прыехаў у Беларусь, яшчэ тады былі рынкі, гэта яшчэ тады ў школе вучылася, і нам трэба было пайсці на рынак, купіць яму нейкае адзенне, мы паехалі на Ждановічы, і я кажу, што ну зараз паглядзім табе якую-небудзь байку. Вось. І слова байка ён таксама не ведае. Така, ну байка, ну кофта такая. А для яго байка гэта ну нейкая там казка. Казка. Паколькі я займаюся бегам, і я перыядычна чытаю нейкія навіны з гэтым звязаныя, і апошняя цікавостка для мяне была пра тое, як апошнія гады ў Дубаі, дзе надвор'е вельмі гарачае, як там праводзяцца забегі. Рэч у тым, што калі горача, ты адбываюцца забегі? Так, ты можаш пабегаць Не, у гандлёвых цэнтрах. У дубайскіх молах, паколькі там ёсць кандыцыянер, там перад тым, як пачынаюць працаваць крамы з раніцы, там можна проста прыйсці на прабежку і пабегаць пад кандыцыянерам унутры гандлёвага цэнтра. І гэта не проста там часам нейкія прабежкі такія, ты сам прыйшоў, пабегаў, часам там рэальна праводзяцца марафоны. Прям марафоны. Ты ўяўляеш пробегчы марафон. Я, конечно, не была ні разу ў дубайскіх молах, можа быць, там гэты мол памерам за 5 футбольных палёў, і там нармальна бегчы. Але вось Дубай-мол — гэта самы адзін з найбуйнейшых гандлёвых цэнтраў у свеце, і вось там менавіта у жніўні, калі вось для іх гэта самы гарачы месяц, калі на вуліцы можа быць 40 і вышэй, яны праводзяць забегі прямо ў гандлёвым цэнтры. Слухай, я вось насамрэч не ўяўляю сабе, як бегаць у гандлёвым цэнтры, тыпу, там же плітка. Вось, гэта было маё першае пытанне, як чалавека, які бягун, у якога ёсць праблемы з каленямі, якія ўзніклі задоўга да таго, як я пачала бегаць, проста я выбрала самы неўласцівы для сябе спорт. І ты тут часам бяжыш, і нават на вуліцы нейкае пакрыццё стараешся выбіраць максімальна адэкватнае, але як бегчы па плітцы... Можа, там нейкія адмысловыя красоўкі? Не, там проста, ну, красоўкі не дапамогуць, мне здаецца, ад такога пакрыцця, але вось пазначана, што розныя гандлёвыя цэнтры ўдзельнічаюць у гэтай ініцыятыве, і з 7 раніцы до 10 раніцы на працягу ўсяго жніўня можна проста прыходзіць і бегаць у гандлёвых цэнтрах. Насамрэч супер дзіўна. Ну, увогуле, я не магу уявіць сабе, як каб я вось жыў у такім горадзе, як Дубай, і вось гэта, па-перша, там супер спякотна, ты, напэўна, там хадзіла і радавалася, я бы проста паміраў, і я не магу, вот для мяне горад павінен быць
хадзібельным, не ведаю, як сказаць. Ну, каб я мог паўсюль дайсці пешкам, так. каб мне ў Менску, напрыклад, супер раздражняла то, што эти падземныя пераходы паўсюль. Ну так, мне што это у нас не мала падабаецца. прыстасавана для пешаходаў. А ў Дубаі ты жывеш, ты не можаш на вуліцу выйсці, ты не можаш нікуды дайсці, нібыта пешшу. Тебе трэба яшчэ бегаць у гандлёвым цэнтры. Ну, тыпу, это просто... Я не разумею тых людзей, якія туды едуць, ну, па сваім уласным нейкім жаданні, каб жыць там. Ну, тут, мне здаецца, наогул асобная вялікая тэма для цэлага выпуска. Ну і так, это вельмі спецыфічнае, бо я люблю спёку, ты правильно сказаў, што я б там кайфавала, але я люблю спёку у прыгожым горадзе. Вось там, напрыклад, я часта бываю ў Будапешце, і вось уже там літаральна хутка я лічу ў адпачынак у Будапешт, і там гарачэй, чым у Варшаве, у Польшчы наогул у сярэднім градусаў там на 5, можа быць і на больш. То бок калі ў нас там сёння 28, здаецца, паказвала, у іх будзе каля 33-5, можа быць. І я ўжо колькі летаў правяла ў Будапешце, для мяне гэта ідэальнае надвор'е. Калі нават у верасні горача, я супер кайфую. Але разам з тым, нягледзячы на спёку, Будапешт прыгожы горад з кучай зеляніны, з архітэктурай, гісторыяй і гэтак далей. Вось такі гарачы горад мяне задавальняе. Дубай — гэта свежа пабудаваны горад без гісторыі, як мне падаецца, ну я не надта знаёмая з гісторыяй Дубая, але ну гэта горад, які па сутнасці ўзнік там за кароткі перыяд на тэрыторыі пустыні, калі я не памыляюся. Мне вось, окей, давай это пакінем на іншы выпуск. Я просто хочу сказаць, што мне больш не падабаецца тое, што ён як бы горад маглі пабудаваць там ліду, ну, ее перебудовали на ноу, лепо ей можно ходить. А по Дубаю пешу ходить немагчыма, потому что там эти эстакады, автострады, ну, так, и так. типа як там, ну там все кажут только на машине. Может быть просто, что такие климаты, что там, в принципе, нема сенсу, и люди бы не стали просто так по Дубаю, ну, такое надвор'е гулять, але ну есть же іншыя перыяды года, калі там не так горача, мне здаецца. Ну там типа 28, напэўна. Ну, это уже не так горячо. Ну, сегодня 20 минут не горячо, ну, это не... Ладно, пакінем это на іншы так, выпуск. Так, ночью будет целый выпуск, где ты калі будзе вельмі холодно. Так, зима. Ну, тут в Варшаве не бывае асабліва холодно, вось настолькі, каб я ажно пакутавала. Так что вось, калі раптам мне... Калі я поеду кукухай, вы не даведаецеся, але будуць знакі. Я буду дасылаць фота, як я бягу марафон у Дубай-моле. Альбо ты, может быть, в Аркаде будешь бегать. Можно чисто по бедронце вось так колы наворочваць, але там, мабыць, лепш па Лідле, там больш месца свабодна. Там побольш месца. Так. Добра, дзякуем вялікі, што вы праслухалі наш другі выпуск этого подкаста, які называецца «З чаго пачаць?». С вами был я, Макар. І я, Наста. Пішыце ваши каментары, ставьте лайки. Раптам у вас есть тэмы, якія б вы хацелі, каб мы абмеркавалі, можете прапанаваць сваю тэму. Так. Мы маем сваё меркаванне па любым пытанні, нават калі мы не разбіраемся. Мы як Сергей Чалы. Так. Галоўнае, каб не як Макс Корж.